навошта вам стасункі на самай справе. За любымі нашымі рашэннямі ёсць некая матывацыя. Яна можа быць негатыўная, матывацыя ад, альбо пазітыўная, матывацыя да. Матывацыя ад – гэта калі мы дзейнічаем з пазіцыі страху і ўцёкаў. Усе гэтыя часікі цікаюць, а што скажуць людзі, страшна застацца аднаму і гэтак далей. То бок асноўная мэта – пазбегнуць болю, асуджэння ці адзіноты. Але такім чынам наўрад ці атрымаецца пабудаваць шчаслівыя стасункі. Матывацыя да – гэта калі мы дзейнічаем з пазіцыі жадання і імкнемся да чагосьці. Напрыклад, калі мы наглядзеліся рамантычных камедый і хочам закахацца як у кіно, ці марым пабудаваць шчаслівую сям'ю, як з рэкламы сока. А мабыць, імкнемся да фінансавага дабрабыту, бо ў дваіх можна дасягнуць значна болей, чым самастойна. Такая матывацыя можа здавацца больш прывабнай. Але загваздка ў тым, што кожны раз, калі мы ўяўляем сабе нешта ідэальнае, мы вымушаны сутыкнуцца з расчараваннем. Рэальныя людзі – гэта не персанажы кніг і не набор функцый. Яны маюць свае слабасці і страхі, свае мары і жаданні. Нават калі вы сустрэнеце ідэальнага партнёра, далёка не факт, што гэты чалавек захоча быць з вамі. І прааналізаваўшы ўсё гэта, варта задаць сабе пытанне.